З перших хвилин сустрэчы да аналізу сітуацыі на жніве і ўвогуле ў земляробстве Брэшчына рэгіён, які гібка рэагуе на задачы дня. Як прыклад, вытворчасць рапсу і лёну. В следующем году у нас 30 центнеров будет рапса. Лен ты почти не сеешь или вообще не да, сеешь? Почти 6 тысяч. 5700. Убрал быть, ребят. Ну, осталось немножко, там пару, на 200 гектаров. Ну, они так по технологии там сеют, потому что... И мы уже его вытеребили весь и перевернули практически весь. Как они работают с семенами? Совместно нормально работает Брестская область. Хорошо или не знаешь? Хорошо работают и Ляховичи, и Пружаны. Это будем одни из лидеров, особенно Пружанский завод. На зерневым полі гаспадаркі кіраўніка дзяржавы сустракаюць караваем, які сімвалізуе мільёны намалот зерня хлебаробамі Брэшчыны. Усяго ж, дакладвае губернатар вобласці Анатоль Ліс, плануецца намалаціць каля 1 200 000 тонн зерня і 200 000 тонн зерня кукурузы. На сённяшні дзень у рэгіёне ўбрана каля 80% збожжавых плошчаў. Александр Лукашенко адзначае актывізацыю ходу жніва ў цэлым у краіне, але пры гэтым выказвае неабходнасць паскорыць тэмп работ на 10-15%. Зерне ў гэтым годзе добрый разлік сабраць па рэспубліцы разам з рапсам і кукурузай каля 10 мільёнаў тонн. Возникнет проблема с сушилками. Поэтому я уже сказал, что мы забираем зерно прямо с поля, везем на элеватор, перерабатываем его, не обижая крестьян, где мы забираем зерно, но хлеб с полей нужно убрать. Асобна кіраўнік дзяржавы спыніўся на забеспячэнні гаспадарак палівам, даручае кантраляваць яго эфектыўнае выкарыстанне. У нас механизатора в отдельных хозяйствах зарплата мизер, с трактора не прогнать. Проконтролировали. Сливает солярку, продает, руководитель не контролирует. А топливо сегодня это... Он может на воровстве заработать 10 своих зарплат. Поэтому у нас есть эта проблема. Міністр сельскай гаспадаркі і харчавання Рэспублікі Беларусь Леонід Зайц акцэнтуе ўвагу на перабоях з адрускай у гаспадаркі грануляваных угнаенняў. Александр Лукашенко лічыць неабходным разгледзець сітуацыю ва ўрадзе рэспублікі, даручае прыняць адпаведнае рашэнне. Кіраўніка дзяржавы цікавяць асаблівасці земляробчых тэхналагічных працэсаў у гаспадарцы. Станоўча адзначае прымяненне безадвальнай апрацоўкі глебы пад азімую сяўбу мінулай засушлівай восені. Ураджай атрымаўся у 64 центнеры. Я и сейчас наблюдаю по некоторым площадям, не знаю, как после рапса у тебя там, но продисковали вдоль и по диагонали. Отличное выровненное поле. Пускай современную сеялку и высевай. Это вот у меня на глазах я еду, я вижу эти поля. Нет, они все равно начинают закладывать плуг. После 2 проходов дисковой бараны они начинают пахать. Хорошо, что ты эту тему поднял. Это очень важный вопрос, особенно у вас. Да, на легких, на мелиорированных. Да везде уже можно работать таким образом. Сеялка совсем другая. Асобная размова пра годнасць зернеўборачных камбайнаў, айчыннай вытворчасці ў Квасевічах, толькі на іх і разлік. Гэта і ёсць самая аб'ектыўная ацэнка. За выключэннем Віцебскай усе вобласці павінны завяршыць уборку зерневых да 20 жніўня. Праскоў Якіменка, Александр Воронін, телерадыёкампанія «Брест».